Лето не лето, без прыгожых шапаткіх палёў, з валошкамі, рамонкамі, дымакамі, без водара ліпы, без смачных суніц ды чарніц, без грому ды лагодных дожджыкаў, без срабрыстых рэчак ды азёр. І самае ж галоўнае, без сустрэч з сябрамі. Так, наша клубная установа, Грынкаўскі сектар клубнай бібліятэчнай работы, любіць і ўмее прымаць гасцей. А вось нядаўнай сустрэчы магло бы і не быць, калі б не адзін шчаслівы выпадак, які звёў мяне ў вандроўках з Натальяй Васильевнай Леванчук з Поразава. Яна прыехала ў госці да нас у Грынкі і прывезла з сабой удзельнікаў клуба «Пающая душой». Якой жа запамінальнай і цікавай была наша сустрэча. Пра гарадскі пасёлак Поразава я ўжо распавядала на сваім канале, але трошкі напомню, што гэта адзін з прыгожых куточкаў Свіслацкага раёну з цікавай гісторыяй і вельмі шчырымі людзьмі. Тут ёсць два храмы, касцёл ды царква, дом культуры, прыгожы парк, старая сядзіба Богудзенкі, працуе фабрыка лазовай мэблі. А 2 гады назад быў адчынены ў Поразава філіял дзяржаўнай установы Свіслацкі цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Яго спецыялісты, загадчык філіяла Наталья Васильевна Леванчук і спецыяліст Людмила Васильевна Сабірова, людзі вельмі апантаныя, творчыя і прыцягальныя. Гэта ж першыя памочнікі ў працы са сталымі людзьмі Поразаўскага сельскага савета. Тут працуе 7 гурткоў і самы шматлікі клуб «Пающие сердца». Наведвальнікі любяць вандраваць і часта ладзяць экскурсіі па Беларусі, удзельнічаюць у розных конкурсах і фестывалях. Словам, праца кіпіць. З Натальяй Васильевнай мы дамовіліся пра сустрэчу. І вось нарэшце сустракаем паразаўчан. Яны ж, як гаворыцца, прыехалі не з пустымі рукамі, а з падарункамі і цудоўнай канцэртнай праграмай, з песняй па жизни. Вы знаете, о песне можно говорить бесконечно долго, ведь песня – это душа народа. Нам песня строить и жить помогает, да просто легко на сердце песни веселой. Она скучать не дает никогда. Так пусть и в вашей жизни, дорогие друзья, будет как можно больше хороших и счастливых мгновений, таких, когда хочется петь и танцевать. Ваше внимание, ставя наш первый номер, посидим по-хорошему. Wow.
Мы ж таксама не лыкам шытыя, і падарункі падрыхтавалі, і песні, а калі ўсе сабраліся на сцэне, гэта было так файна і хвалююча. Словам, прыгажосць. Як жа прыемна было назіраць за шчаслівымі тварамі, лавіць шчырыя ўсмешкі і бачыць, што настрой у гасцей быў сапраўды цудоўны. Залатая наша гвардыя, людзі, улюблёныя ў песню, а дзякуючы, што сярод удзельнікаў клуба Геннадзій Владзімірович Бутар, чалавек, які не можа без песні, здаецца, ні хвілінкі, выступленні клуба такія яркія і сакавітыя. За танцамі, размовамі, гульнямі час праляцеў імгненна, і развітвацца нам зусім не хацелася. Гучат тыя песні без слоў, у клёкаце белых буслоў, у звоне крынічным гучаць, нішто тут не ўмее маўчаць. У клубе, у школе, садку, у кожным вясковым кутку. Ой, грынкі, ой, грынкі, ой, грынкі, грыночкі, тут сынкі, Василькі і Анюткі, дочкі. Тут маліны, ажын, ягада грибочкаў, з трох дорожак сцяжын звіліся клубочкі, з трох дорожак сцяжын звіліся клубочкі. У вёсачцы ціхай грынкі, хай вечна гараць аганькі, у светлых вачах землякоў, у сэрцах дачок і сыноў. Хай шчасця нас не аміне, гарыць свет у кожным агне.
Малины ожив, ягода грибочка, срок дороже стяжин, звилися клубочки, срок дороже стяжин, звилися клубочки, срок дороже стяжин, звилися клубочки. Очень хорошо. Що сподобалося більше всього? Усё сподобалося. Усё И сподобалося. организация, и спевки, и сладкие столы, чаепитие, гуляния, все на 100. Будем зустракатися? Будем обязательно. Конечно. Будем Ведомо. часто, густо будем сустракаться. Не Мы кажете? компанейские, любим погулять, достигли этого возраста, что мы можем сегодня сами себе уважить, отдохнуть и поплясать. Приглашаем вас, приглашайте нас. Мы всегда рады. Дякую. Спасибо большое. Спасибо. Очень было хорошо. Сподіваємося, що зустрінемося скоро, правда? Так, лето розпочалося у нас яркими пригожими мерапрыемствамі, сустрэчамі, спевамі, а колькі ж усяго цікавага рыхтуецца па ўсёй краіне. Ужо 6 ліпеня ў Александрыі традыцыйна пройдзе свята купалля. Александрыя збірае сяброў. А скора і славянскі базар у Віцебску. А 3 ліпеня уся наша краіна будзе святкаваць 80-ю гадавіну вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Для нас, беларусаў, гэта найвялікшае свята. Поэтому і настрой у нас цудоўны, чаго жадаю і ўсім вам, шаноўныя падпісчыкі. А на сёння ў мяне ўсё, сябры. Дзякую за лайки і каментарыі, подписывайтеся на канал, дзяліцеся відэа з сябрамі. З любоўю да вас, Марыя Самалевич. Я приеду разлукой измученный, ненаглядный родительский дом. На морозу проеду прискученную, чтобы дым из трубы столбом. Я приеду в родную метелицу, чтобы ветер калитку рвал, обнимая тебя по-прежнему, как когда-то давно обнимал.
на крылечке проварена, выдыхая удушливый ком. И не выйдет отец в новых варенках, и не мама, прикрывшись платком. Я с повинной приду к милой родине, и ни к малой не знаю такой. Потому что в пушистой смородине на чужбине мне пахнут тоской. И я из маминой чашечки горечью люблю за свидание нас. На пару завьюженной полночью буду выйти у родного окна. И на пару завьюженной полночью буду выйти у родного окна. Пару завьюженной полночью буду выйти у родного окна.